Галоўны чыноўнік Крычаўскага раёну прыгразіў санітарнай службай і штрафамі за няскошаную траву. Горад рыхтуецца праводзіць абласныя дажынкі. Не ждите, когда к вам придет санитарная служба для того, чтобы выдать предписание. А если такое предписание вы получили, рекомендую настоятельным образом выполнить все действия в те сроки, которые оговорены в предписании. В противном случае будет начинаться административный процесс. З 18 траўня беларусаў абавязалі касіць траву не толькі на сваіх участках, але і на прылеглай тэрыторыі. Калі вырасце трава вышэйшая за 20 сантыметраў, то можна атрымаць штраф да 2000 рублёў. Вось што чыноўніку адказваюць у каментарах. А калі мы пачнем ад вас патрабаваць? Адкажыце лепш, калі будзе адкрыты пешаходны мост праз чыгунку ў раёне станцыі Крычаў. Абяцалі адкрыць у лютым. Паважаныя чыноўнікі, пераканаўчая просьба, не лезьце ў чужы агарод, сачыце за сабой і будьце асцярожныя. Адміністрацыям просьба давесці да ладу гарадскія і вясковыя тэрыторыі, дарогі, а то ў дакументах яны ёсць, а ў рэальнасці іх няма. За бульбу вазьміцеся, пасадзіце бульбу і ўсю астатнюю гародніну і садавіну, а не травой займайцеся. У нас зараз адна праблема – гэта трава. Чыноўнік ужо заклікаў людзей прыбіраць вуліцы і высаджваць кветкі перад дажынкамі, а днямі ён прасіў у іх грошы на грамадскія прыпынкі. Пасля вялікай хвалі абурэння ў людзей ролік выдалілі.